Вітаю зноў усіх зноў нядзельным вечарам, калі камусьці няма чым заняцца, ён патрапляе на мае трансляцыі. Было б добра, калі б так і працавала нас насамрэч, але не заўсёды. Так працуе, некаторыя людзі прыходзяць на мае трансляцыі адмыслова, што не можа не радаваць. Пра што будзем размаўляць сёння? В прынцыпе, не так багата было падзей, у тым ліку ў свеце. Пра іх можна было распавядаць, таму так коратенька. Ось, і знову асноўным хедлайнерам, калі можна так сказаць, навінаў стаў Ізраіль. Вітаю Тимура Філоненка і Дар'ю Кірі у чаце на Ютубе. Асноўным хедлайнерам навінаў зноў стаў Ізраіль, таму што багата ўсяго адбывалася сама праз Ізраіль. Пачалося ўсё з таго, што Іран вырашыў, што ён дастаткова моцны і што там хусіты адзін раз ужо запусцілі нейкую ракету, якая нават кудысьці там даляцела і дзесьці там у пустэлі упала. І вырашылі прям 100 ракет запусціць па Ізраілю. Ніхто не загінуў, як не дзіўна. Хаця там былі такія, на мой погляд, мемныя відосы, як там нейкага мінака просто на вуліцы уламкі ракеты забіваюць, але штосьці мне падаецца, што гэта трошкі не з гэтай оперы. Таму, в прынцыпе, нічога нечаканага для Ізраіля ў гэтым плане не было, але тое, што Іран прынамсі здолеў гэта ўсё зрабіць, ужо ёсць паказчык таго, што не вельмі добра яны налаштаваныя ў адносінах да Ізраілю. У свой бок Ізраіль вырашыў, што хопіць ужо там гэтай Хезбале дзесьці існаваць, і вырашыў пачаць сухапутную аперацыю на тэрыторыі Лівану. І пачаў яе там досыць паспяхова. Не памятаю, там такія назвы гарадоў, якія яны там захаплялі, і адкуль яны выціскалі гэтую самую Хезбалу. Але ўсё добра адбывалася з боку Ізраіля. І нават літаральна за некалькі гадзінаў да стрыму пабачыў я навіну, што вырашыў Ізраіль яшчэ і не толькі з Хезбалой, але і з Хамасам трошечкі паралельна разбірацца, каб ужо так, калі ўжо весці гэтыя самыя экзістанцыйныя войны, то ўжо з усімі і адразу папросту, каб не вытрачаць потым час і сілы на гэтыя самыя справы, і вырашылі яны яшчэ і Хезбалу дабіць у паўночнай тэрыторыі сектару Газы. І вырашылі там таксама пачаць нейкую аперацыю, і урахоўваючы, што толькі-толькі з'явіліся навіны пра тое, што Ізраіль гэтую аперацыю пачаў. Пакуль што складана казаць пра тое, што штосьці там адбудзецца. Але гледзячы на тое, як Ізраіль вядзе сваю знешнюю палітыку, калі гэта можна назваць знешняй палітыкай, можна толькі пазайздрыць. Таму што колькі там не казалі тыя ж самыя партнеры і саюзнікі, як яны сябе называюць, пра тое, што не трэба там эскаліраваць, як іх найлюбімае слова, эскаліраваць сітуацыю і у той жа Палестыне, і ў тым жа Ліване, і ў тым жа Іране. Але Ізраіль на гэта ўсё клаў, так сказаць, балта, і ўсё роўна робіць так, як ён лічыць неабходным, што не можа не радаваць асабіста жыхароў самого Ізраіля. З іншага боку, можна паглядзець на гэтую справу трошкі пад іншым кутом. Не саме таму, што Ізраіль такі, там у Ізраіля сталевыя яйкі, і таму Ізраіль можа сабе гэта дазволіць. Ввогуле не. Не з гэтым все звязана, але не выключаю, што і ёсць доля праўды і ў гэтай тэзе. Але не праз сталевыя яйкі палітычнага кіраўніцтва Ізраіля
адбываецца тое, што адбываецца зараз у Ізраілі. І навакол Ізраіля, і з прывязкай да непасрэдна Ізраіля. Все гэта звязана у першую чаргу з уплывам, які мае Ізраіль, не столькі нават сам Ізраіль, колькі грамадзяне гэтага самага Ізраілю. І яшчэ больш нават не тое, што грамадзяне гэтага самага Ізраілю, а прыхільнікі веры гэтага самага Ізраілю. Ось, таму што ні для каго не сакрэт тое, што у яўрэяў самая ўплывовая суполка ўвогуле ў свеце, таму што нават калі яны не ёсць ізраільцянамі па пашпарце, гэта не азначае, што яны не адносяць сябе да яўрэяў, а адзінае, што яднае сама яўрэяў, гэта тое, што іхныя экзістэнцыйныя войны для іх проста экзістэнцыйныя паўсюль. У якой бы кропкі планеты яны не знаходзіліся, яны будуць падтрымліваць любое вынішчэнне іхных экзістэнцыйных ворагаў. Просто таму, што яны яўрэі. Таму і сама таму іхняя суполка як рэлігійная мае найбольшы ўплыў, таму што давайте паглядзім напрыклад на тую ж, каб далёка не хадзіць, дэмакратычная партыя. На пост віцэ-прэзідэнта мог патрапіць Шапіра. Не Бен Шапіра, які там развалюе усялякіх там гэтых гендерных, як іх называць-то? Не знаю гэтае слово. Карацей, тыя, хто лічыць, што ёсць больш за два гендары, і што чалавек сам можа вырашаць, якога ён гендару. Не гэты Шапіра, але ягоны брат. Наколькі разумееце, якісь там сувязі ёсць радзінныя ў гэтых людзей, але іншы Шапіра мог стаць кандыдатам у віцэ-прэзідэнты. І ён грамадзянін Спалучаных Штатаў, але пры гэтым ён па рэлігіі ён яўрэй. І тому пишу, що, до речі, за цього Шапіра саме і думав. Ні, там інш, там Бен Шапіра, а у того, який мог стати віце-президентом, там інше ім'я. Але прозвище однолькове. І рахуючи, що вони обидва євреї позиціонують себе саме як євреї, тому що Бен Шапіра так само на своїх виступах этой з накритою макухою. Звичайно. Тому там досить все серйозно в гэтым плані. І таких прикладів, коли пошукають, той же Цукерберг, який уладальник Facebook. По пашпорті він американець, але не скажімо так, мабуть, не по релігійній, коли навіть він єврей, тому що не бачив там ніяких там проявів саме гэтай релігії в ягоних поводинах, але по этнічнай належнасці ён Цукерберг. Ён же ж не аўстрыец і не немец, зразумела ж. І саме праз сваю суполку ізраільска-єврейську, назовем її так, Ізраїль мае ўплыў у шматлікіх краінах. У шматлікіх, прычым нават вельмі ўплывовых краінах, у тым ліку Сполучаных Штатах, у Еўропе і гэтак далей. І для любого яўрэя, ці ізраільцяніна, і яўрэя у адным флаконе, можна так сказаць, для іх экзістэнцыйныя войны гэта самае галоўнае у іхнім жыцці. Просто, можна сказаць, сэнс жыцця. Гэта перамагчы сваіх экзістэнцыйных ворагаў. Вітаю таксама Ганну у тык-току, бачу, там падабайкі праціскаюцца. Саме таму Ізраіль можа сабе дазволіць ось такія рэчы, і саме таму саюзнікі, хай такія, якія кажуць, давайте не будзем эскаліраваць, але яны дапамагаюць Ізраілю збіваць ракеты, якія ляцяць у бок Ізраілю. І такая плавненькая, калі можна так сказаць, подводочка да другой тэмы.
Вось. А другая тэма гэта нейкая там жанчына, яна вот не запамятаў яе і імя і прозвішча, таму што гэта па факце ну, не істотна, таму што яна там спікер кагосьці там па нейкіх там пытаннях карцей кажучая галава, якая кажа тое, што ёй сказалі сказаць. Таму як бы зважаць на тое, якое там у гэтай галавы імя і прозвішча, не бачу вялікага сэнсу. Ось. І гэтая самая говорящая голова сказала, што саме чаму ось пытанне было да яе, чаму ось Сполученыя Штаты як саюзнік, як краіна член НАТО дапамагае Ізраілю збіваць ракеты над Ізраілем, які ляцяць у бок Ізраілю, але не дапамагае Украіне збіваць ракеты, якія ляцяць у бок Украіны. Потому что магчымасці ёсць, таму што ж натаўскія базы ёсць і Польшы, і ў Румуніі, здаецца, ёсць, што магло б дазваляць збіваць гэтыя самыя ракеты, якія ляцяць у бок Украіны, прынамсі на заходнюю яе часціну. Але ну, пытанне, зразумела, такое рытарычнае, але адказ не рытарычны. І саме на адказ можна глядзець як на паказчык таго, што адбываецца саме ў адносінах да Украіны. І вось гэтая кажучая галава сказала, што Сполучаныя Штаты не дапамагаюць і не будуць дапамагаць пасярэдзіне быў. І не будуць дапамагаць краіне збіваць ракеты, як не будуць надаваць дазвол на магчымасць біць амерыканскай зброяй у глыб Расіі, таму што б вы думалі? Не. Не таму, што няма такой магчымасці ў Сполучаных Штатаў, таму што яна ёсць. Таму што яны лічаць, што Украіна і так добра спраўляецца. Яны там у сябе ў Пентагоне, там дзе там гэтыя рашэнні прыймаюцца, вырашылі, што Украіна яна і так дастатня моцная дзяржава. Мы просто ППОшечкі там падкінем якую-небудзь там батарэйку пэтрыётаў там ці чаго-небудзь іншага. Яны з вамі цудоўна спраўляюцца, як мы бачым. І саме гэта быў адказ гэтай самай кажучай галавы на такое дастатня острае пытанне, а чаму саме Сполучаныя Штаты трошки інакш ставяцца да адных і тых жа, як яны называюць іх саюзнікамі, потому што Ізраіль не ёсць членам НАТО, а ёсць толькі саюзнікам Сполучаных Штатаў. Гэтак же сама і Украіна не ёсць членам НАТО, але зноўку ж ёсць саюзнікам Злучаных Штатаў. Так, бо вони не хочуть, щоб Росія програла, бо тільки її вважають сильною. Ну, трошки не так, гэта ж зноўку палітычнае рашэнне. Гэта не ёсць нейкімі стратэгічнымі ці ваеннымі рашэннямі. Гэта дазвол ці дапамога ў збіцці ракет. Ну, гэта не ваеннае рашэнне. Гэта палітычнае рашэнне. І ну, неаднаразова ўжо казалі, той же Зеленскі звяртаў увагу, што вось і ўступ у Украіны ў НАТО, ён не ёсць нейкім пытанням, акрамя як палітычным. Таму што самы палітычны аспект усіх гэтых момантаў не дае магчымасці прыняць Украіну у НАТО. Зараз у тым стане, у якім яна ёсць. Таму казаць пра тое, што гэта нейкае ваеннае рашэнне, гэта не так. Вітаю таксама пана Ікса. І чаму палітычнае рашэнне? Таму што у кожнай краіны ёсць нейкія свае інтарэсы, ёсць нейкае сваё бачанне міжнароднага свету і уласнага ўплыву на гэты самы міжнародны свет.
І сама Спалучаныя Штаты лічаць, што вельмі небяспечна, калі вялікая дзяржава такая, як Расія, якая мае там ахуліярд патэнцыялу ядзерных боегаловак, якія не могуць нават носіі, дакладней, якіх не могуць нават час ад часу з шахты вылеціць, што паказалі апошнія выпрабаванні, спроба нават, не выпрабаванні, спроба выпрабаванняў іхніх носіяў гэтых самых ядзерных боегаловак Сатана, які не вылецеў нават з шахты і прямо там выбухнуў. Што стварае небяспеку. Таму што калі гэта ўсё пачне развальвацца і пачне дзеліцца на там кожная там краіна, нацыянальнасць захочуць мець уласную незалежнасць і тое, што знаходзіцца на іхняй тэрыторыі, яны будуць лічыць уласна сваёй маёмасцю, а калі нават ім гэта не спадабаецца, то яны ці ў іх не будзе, напрыклад, якой-небудзь маёмасці, якая ёсць у суседзяў, а па праву моцнага, як кажуць, яны захочуць гэтай маёмасцю завалодаць. Такой маёмасцю, напрыклад, як ядзернае ўзбраенне. Бо, напрыклад, там якой-небудзь Ічкерыі можа не быць ядзернага ўзбраення, а ў якой-небудзь Удмурціі ёсць гэтая самая шахта і ёсць там гэтыя склады з ядзернай боегалоўкай. А чаму не? Чаму не? Можна ж. І хутчэй за ўсё сама праз такія апаскі, што гэта ўсё пачне дзеліцца, і потым гэта ўсё пачне дзеліцца ў сярэдзіне краіны, пачне дзеліцца, і якім чынам гэта ўсё будзе падзелена, а з кожным валадаром ядзернай зброі патрэбна будзе рахавацца ў свеце. І Спалучаныя Штаты гэта цудоўна разумеюць, што любая ядзерная дзяржава, яна в першую чаргу, яна загроза для, скажем так, міжнароднага міру, сусветнага міру. А потым ужо яна можа быць патэнцыйным саюзнікам у барацьбе там супраць, напрыклад, Кітаю. Бо невядома, калі пачне гэта Расія развалівацца на кавалкі, да якога боку, да якога накірунку развіцця пэўныя краіны, якія захочуць мець сваю незалежнасць, самастойна прыймаць рашэнні, у якім накірунку ім развівацца, што яны абяруць сама дэмакратычны і празаходні шлях гэтага самага развіцця. Я думаю, там які-небудзь далёкі ўсход, і ён уже даўно бліжэй да Кітаю, чым да Масквы у плане стаўлення развіцця. Таму все гэта выглядае у ачах Злучаных Штатаў вельмі небяспечна. В прынцыпе, тэарэтычна яно так і ёсць, таму што ўсе гэтыя падзелы могуць быць вельмі небяспечнымі, але я лічу ўсё ж такі, што гэта ўсё можа быць кантралёвым. Так, я не кажу, що це військове рішення, це все політика. Все зараз у світі вирішається у першу чергу на узровні політики. Тому що спочатку йдуть політичні рішення, а потім вже там економічні, воєнні і так далі. І датычна кантролю, што нават гэты распад, які будзе адбывацца, і падзел, які там потым будзе адбывацца, яго можна кантраляваць. Таму што нават калі навучыліся кантраляваць ядзерную рэакцыю, каму цікава, можете як-небудзь загугліць просто, як это все адбываецца на ядерных станцыях, атомных станцыях, дзе ідзе кантралёваная атомная рэакцыя на паўраспаду актыўных элементаў. Нават калі гэта навучыліся кантраляваць з кропкі гледжання навукі, то, думаю, распад Расіі пракантраляваць, каб ён адбыўся так, як гэта зручна краінам, якія хочуць пакінуць свой уплыў на гэтай тэрыторыі, на мой погляд, увогуле не складзе ніякіх праблемаў. Іншае, што у гэта ўсё трэба будзе утручацца і беспасярэдня прыймаць у гэтым удзел. Таму што там
ведаеце, як там у якой-небудзь гульні стратэгіі просто там прыбраць, прыйсці там усіх разграміць, ось там прыбраць там палітычную верхушку, все далей жывіце як хаціце. Ось, так не спрацуе. Ось, і павярнуцца там сваю краіну, развіваць там свае гэтыя самыя штукі. Ось, а гэта свайго роду гэта яшчэ і адказнасць за тэрыторыі, якія ты ўласна, умоўна кажучы, вызваляеш. Ось. Таму ўсё гэта выглядае у вачах Злучаных Штатаў вельмі такім мутным, некантраляваным і невядомым, таму што Расія на дадзены момант яна ўвогуле кантраляваная, яе там зараз заціслі санкцыямі і гэтак далей, і гэта бачна, што все там складаней, інфляцыя, дарэчы, за апошні тыдзень там склала нейкія ахульярды там адсоткаў, ось, што чаго там не было ўжо таксама досыць даўно. А гэта яшчэ арабы з нафтай там не пачалі грацца, калі там до $50, як яны абяцалі за барель, будзе коштаваць нафта. Тады там Расія ўвогуле там у мінус пачне працаваць. Таму што просто, скажем так, здабыча нафты гэта не тое, што там ты просто там кранік адкрываеш, і яна цячэ, потым кранік закрываеш, і яна не цячэ. Ты пакуль ўсё не выкачаеш з там пэўнага месца роджання, ты не можаш спыніць працэс. Таму нават калі гэта не будзе прыносіць табе прыбыль, табе ўсё роўно прыйдзецца працягваць гэта рабіць нават сабе ў мінус, таму што ты ж не можаш проста выліваць на вуліцу, кажучы, гэтую нафту. Табе трэба яку-небудзь там складаць, кансерваваць ці там куды-небудзь качаць, адпраўляць і гэтак далей. Таму там сітуацыя таксама будзе толькі станавіцца горшай. Але пры гэтым вось гэтыя рашэнні усялякія пра то, што там Украіна і так дастатня сільная і дастатня моцная для таго, каб адбіваць усе нападкі Расіі, гэта кажа пра тое, што вы тут як-небудзь самі. Мы вам так па мінімуму што-небудзь падкінем, і калі што там крытычнае, мабыць, і дапаможам, але мы бачым, што у вас все добра. Вы не прайграеце, Расія не перамагае, все класна. Будзем чакаць, пакуль там санкцыі пачнуць працаваць. Ці яшчэ што-небудзь, пакуль там якія-небудзь палітычныя рашэнні не спрацуюць, ці штосьці там не адбудзецца, карацей кажучы. І як вынік, гэта ўсё будзе прыводзіць да застою. Да застою, і невядома, на які перыяд ўсё гэта можа заэтасаміцца. Так, вітаю, дарэчы, Чарлі. Неяк залетеў да мяне на трансляцыю ў Тэлеграме. І вітаю Наталію Палішук на Ютубе. Кароче, нам кабзда ясна. Не кабзда, дарэчы. Украіна не прайграе. У любым выпадку, нават калі там зараз штосьці там замарозіцца і гэтак далей, Украіна ўсё адно не прайграе. Яна застанецца на том жа ўзроўні, на якім яна ёсць зараз. Так, можа быць, там, калі будзе які-небудзь варыянт замарозкі канфлікту з там умоўным трэцім раундам, бо, скажем так, першы раунд гэта 14 год, другі гэта 22 год, і там калі-небудзь там будзе трэці, калі зараз гэтая сітуацыя замарозіцца. Але ў любым выпадку Украіна будзе ставаць больш моцнай, таму што ёй ёсць за рахунак чаго узмацняцца. Бо ў Расіі там ужо, калі можна так сказаць, ліміты. Таму што зноўку ж з астатніх навінаў за апошнія, здаецца, 3 месяцы, якія там на фронце былі, палова амаль што боепрыпасаў, снарядаў і мін, якія былі выпушчаны ў бок украінскіх збройных сіл, яны былі з карэйскай народнай, як яны сабе называюць, дэмакратычнай рэспублікі. Тобто з Паўночнай Карэі, калі
казаць прасцей. Ось, што кажа пра тое, што снарядаў то нават тых радзянскіх ужо не так шмат. Ось, і або яны так далёка, што іх вельмі доўга весці, ну, з Владивостока колькі там тыдзень, калі не 2 цягніком яны будуць ехаць, але я думаю, уже все, што можна было б даўно прывезлі. Ось, але няма чаго весці, таму ось ужо і Паўночная Карэя дапамагае. І зноўку ж гэта не ёсць нейкае рашэнне Паўночнай Карэі, што нам няма чым больш заняцца, як проста сваё ВПК уліваць у Расію. Яны таксама атрымліваюць свае нейкія бенефіты з гэтага, я ўпэўнены, атрымліваюць або жывыя грошы, або атрымліваюць нейкую там сыравіну ці нейкія там рэсурсы гэта якіх энергарэсурсы, карацей. Атрымліваюць тую ж самую, што ці электрычнасць, ці тую ж нафту, ці той жа газ і так далей, і той жа лев, якога там у Расіі. Таму зноўку ж гэта палітычнае рашэнне, не то, што там Карэя там гатовая там утруціцца ў гэтую вайну там на баку Расіі. Увогуле ні. Щось я в цей снарядний голод на Росії не дуже вірю. Ну, яго і не будзе верыцца, таму што яны там могуць стріляць. Ну, і калі нават браць параўнанні, што калі на пачатку вайны на адзін стрэл у бок Расія з Расіі, ну, з того боку летела 10, зараз гэтую лічбу ўжо атрымалася зменшыць да 3-4. Тобто на один стрел у бок расійскіх войскаў адтуль 3-4 толькі ляціць. І гэта не ўсё гэта за рахунак таго, што просто больш пачало пастачацца в Украіну. Гэта яшчэ і праз тое, што стала менш сама там. Ось, бо ўжо няма такіх абстрэлаў просто по ўсёй лініі фронту. Больш гэтая самая страляніна артылерыйская стала засяроджвацца сама ў тых накірунках, дзе беспасярэдня ідуць актыўныя наступальныя дзеі. Таму, як бы, так, гэта можа не адчувацца так, ну, таму што табе што 4 ў адказ, што 10 у адказ, ну, плюс-мінус адзінакава, аднолькава будуць успрымацца, але ўсё ж такі гэта істотная розніца. Ось так, ну, в прынцыпе, усё, што я хацеў казаць пра гэтыя две міжнародныя тэмы я распавёў. Таму перад апошняй тэмай датычнай Беларусі, там, дарэчы, і пра Украіну таксама будзе. Ось, я вам нагадаю, што калі у вас ёсць нейкія тэмы, ідэі, там, як там развіваць гэты канал, які там контент, мабыць, пачаць рабіць яшчэ, можете напісаць мне ў Telegram ось сюды. Ось, я там все читаю, на все адпавядаю. Калі у вас ёсць нейкія пытанні, там яшчэ што-небудзь, нейкая асабістая інфармацыя, не ведаю, все што заўгодна. Ось, можете туды пісаць. Ось, а калі у вас раптам тут ёсць гэтыя Цукербергі, якія мяне глядзяць, то ось ёсць моя карта. Ось, украінская. Ось, сюды можна закінуць грашынятак, каб не было што пажэрці і чым запіць. Ну, запіць, уласна, я вадой запіваю, таму што яна тут ёсць поруч гэта крыніца такая з калонкай, яна там бескаштоўная. Я просто калі там з спортзалу еду, просто набіраю. Ну, мяне задавальняе. Лепш, чым з-пад крана. Ось, таму, калі ёсць грошыкі, можете закінуць. І, дарэчы, за донаты ад 500 гривень на вось гэтую карту. 500 гривень. І будзем рваць маечкі. Дарэчы, гэтую будзе складана парваць, таму што яна сінтэтычная. Таму, каму цікава, ці змагу я яе парваць, 500 гривень на карту. На гэту. І будем рваць. Апошняя тэма звязана з Лукашэнкам. Лукашенко пачаў ужо, як назвалі, прынаймні, гэта ўсё свае
перадвыбарчыя паездкі, і быў ён там у Пінскай обласці, гэта ой, Пінскай обласці, Пінскім раёне, не Пінскай обласці, няма Пінскай обласці. Ось, гэта тут недалёка ад мяжы на поўначы Украіны ці на поўдні Беларусі. Ось, і там ён выказаўся, такія былі яго фразы наконт таго, што як бы Беларусь, яна як бы ніколі не хацела ваяваць з Украінай. І тут на Піншчыне багата беларусаў, якія там з украінцамі там маюць досыць такія шчыльныя звязкі, і там і радзінныя звязкі, і так далей. І ніколі раней гэта ўсё не заважала, а тут зараз штосьці заважае. Ось, і карцей выступае ў ролі такога, калі можна так сказаць, міратворчага голуба. Што вось мы там за мір, мы, як то кажуць, мы супраць усяго дрэннага, мы за ўсё добрае. Мы супраць вайны, мы за мір. Ось. І ці можна гэта разглядаць як нейкую там змену пазіцыі Лукашэнкі? Увогуле не. Ці можна гэта разглядаць як штосьці, што зможа паўплываць на стаўленне да Лукашэнкі, прынамсі тых жа самых украінцаў? Не. Пытанне тады, навошта ён гэта робіць? Ось. А в Беларусі існуе такая пазаштатная, калі можна так яе назваць, рэлігія, якая называецца важдізм, якую прывілі яшчэ з тых радзянскіх часоў, калі гэты самы кіраўнік дзяржавы, ён быў самым галоўным, і ўсё, што ён скажа, гэта там абсалютная праўда, і як можна не верыць, ён ж там такую пасаду займае і падманваць дакладна не можа. Ось, і Лукашенко гэта ўсё працягнуў у сваёй палітыцы. Ось, і застаюцца такія ж самыя людзі, якія вераць у тое, што ім кажуць, што ну, я ж супраць гэтай вайны. Я ж не ваюю, я ж свае войскі туды не адпраўляў. Ось, калі там пытаюць у Лукашэнкі, што такое? Што такое з вайной ва ўкраіне? А я што? А я не ваюю. Ось, і калі нават гістарычна паглядзець, колькі адбывалася усялякіх падзеяў, і заўсёды Лукашенко выходзіў, калі можна так сказаць, сухім з вады. Бо колькі было гэтых самых палітвязняў, колькі разоў санкцыі супраць яго ўводзіліся, а потым зноўку здымаліся. Ось, і супраць там некаторых кіруючых пасадоўцаў таксама ўводзіліся санкцыі в 10-х роках, там, на пачатку нулявых. Гэта ўсё ўводзілася, а потым здымалася. Таму што адбываліся нейкія падзеі, ён там выпускаў некалькі там палітвязняў, і ўсё ставала на свае месцы, і зноўку ён пачынаў гэтыя закіды, што мы з Захадам там не варагі, мы там увогуле мы за мір, мы там супраць усяго, але не трэба нам тут гэтае самае навучаць нас як жыць, мы самі ведаем як нам жыць, просто не заважайце нам жыць так, як мы хочам жыць. Ось, і гэта працуе, таму што усялякія гэтыя ліберальныя заходнія лідары, калі іх можна назваць, ім усё роўна ўласна, што адбываецца ў Беларусі. Галоўнае, як бы ім не нылі ось прям тут на вуха, што ось там а щось вы з гэтай Беларусі нічога не робіце, там ж Лукашенко, ён дыктатар. А ты можаш сказаць, а ось ён там выпусціў там гэтых палітзняволеных, мы ўсё адмянілі санкцыі. Ось, і гэта ўжо пачатак такіх спраў, што пачне ён так адмазацца. Нават зараз, калі ось раптам штосьці там заўтра там Пуцін памрэ, там яшчэ што-небудзь адбудзецца, Расія пачне там развалівацца, уплыву такога моцнага Расіі на Беларусь уже не будзе, і ён все равно выйдзе сухім з вады, тому що він скаже, а я ж не приймав уділ, а на мене натиснули, а я не мог разрешить бить в спину русскому солдату. И их установки уже были развернуты. 4 позиции на карте, я же покажу. И все такое. И это будет працаваць, потому что гэтыя либеральчики, левачки заходние, это все схаваюць, им гэта не ў першы раз такое лайно хаваць. Яны гэта все схаваюць, не уступіў у вайну, там на яго ціслі з усіх бакоў, там такі ціск быў, а ён там не зламаўся, не прагнуўся, максимум там тэрыторыю сваю
надаў просто для гэтага ўварвання. Сам-то не ўрываўся, хаця мог і хацелася, і рука ўжо тряслася, каб гэта ўсё зрабіць, але ператрываў сябе і не ўварваўся. І зноўку яму гэта ўсё сыдзе. Але не сыдзе ад тых, хто зараз ва ўкраіне са зброяй у руках змагаецца за рэальную свабоду Беларусі, а не як гэтыя заходнія варшаўскія гэтыя катлы і гэтак далей, якія лічаць, што яны там праз пікеты нейкіх амбасадаў яны можуць дамагчыся чагосьці большага, чым са зброяй у руках ва ўкраіне. І, як я казаў, будзеш яшчэ момант звязаны з Украінай, таму што адзін з дэпутатаў, не памятаю, якую фракцыю там ці парламенцкую гэту адзінку ён прадстаўляе, сказаў, вось мы не можам там наступаць на Вугледар, мы не можам там наступаць на Пакроўску, мы не можам наступаць там на іншых напрямках, але мы можам не то што наступаць, а ўзяць пад кантроль Беларусь. Ось, і на сур'ёзных такіх шаг, што мы можам взять пад кантроль Беларусь. Попросту, каб зменшыць уплыў Расіі на ўласны Беларусь і зменшыць гэты самы кардон, мяжу гэтую самую, якую нам там колькі там кіламетраў. Не, гэта была не Мар'яна Безугла. Вітаю, дарэчы, варшаўская ТЦК, гэта быў мужик нейкі, я не памятаю, як яго прозвище. Мужик карцей. І ён сказаў, што Украіна можа взяць пад кантроль Беларусь. І там доўгая досыць мяжа, якую... Дунда, так. Доўгая досыць мяжа паміж Беларусю і Расіяй. Паміж Беларусю і Расіяй таксама доўгая, але паміж Беларусю і Украінай яна таксама ёсць, і яе Украіне даводзіцца зараз ахоўваць досыць істотна, таму што пастаянна нейкія там мувы з боку Лукашэнкі з яго вучэннямі і гэтак далей. Ніхто не ведае там, што там яму стрэляць у галаву. А калі б взяць пад кантроль сама Беларусь, тоже беларускія войскі маглі б, скажем так, ахоўваць мяжу паміж Беларусю і Расіяй, тым самым яшчэ і ахоўваць мяжу паміж Беларусю і Украінай. Што б зменшыла, па-першае, напругу на збройныя сілы Украіны, якія маюць зараз абараняць вось гэтую самую мяжу, на якой нічога, власна, не адбываецца, але можа тэарэтычна адбыцца, і перакінуць гэтыя самыя войскі на іншыя накірункі, каб узмацніць там абарону ці нават праводзіць наступальныя дзеі. Таму, як на мяне, гэтая ідэя ўзяць пад кантроль Беларусь досыць цікавая, врахуючы тое, што ёсць беларускія падраздзяленні ва ўкраінскіх збройных сілах, і так як рабілі пад прыкрыццём гэтага расійскага корпусу, рабілі вылазкі там у Шубекіна і гэтак далей, і зараз там, зараз ужо не кажу, там рускі дабравольчы корпус там у гэтым самым суджы, там уже збройныя сілы Украіны. Таму такім самым чынам можна было б зрабіць і ў Беларусь. Паставіць там якога-небудзь тымчасовага кіраўніка, які б там просто давёў краіну да таго, што выбары якія-небудзь адбыліся, і плюс-мінус там якая-небудзь дэмакратыя б усталявалася. Таму, як бы, ўсё гэта мае месца быць і можа адбыцца ў будь-якім выпадку. Адзінае, што хутка гэта ўсё не зробіш. За тыдзень Буданаў там і Сырскі і Малюк там не накідаюць план з 4 пазіцыямі, каб взяць Беларусь пад кантроль. Таму уже ўсё гэта разглядаецца дзесьці на нейкіх там гэтых самых кулуарных сустрэчах. А калі гэта будзе рэалізоўвацца, ну, хто яго ведае. Але не выключаю верагоднасць і такой рэалізацыі, і рэалізацыі самага гэтага плану.
І зноўку ж калі браць сам гэты план з кропкі гледжання сілы пазіцыі на перамовах з той же самай Расіі, калі гэтыя перамовы калі-небудзь адбудуць, чым я сумняваюсь, зноўку ж гэтая пазіцыя будзе толькі ўзмацняцца, калі, напрыклад, Украіна зможа ўзяць пад кантроль тэрыторыю Беларусі і прынамсі усталяваць там не варожы рэжым, скажем так. Ось, згадавши ще хотів про одну реч поразмовляти. Зараз я її знайду. Ось, знайшов. Це про політв'язнів, про тих же самих, про яких там постійно каже Тихановська, але при гэтым колькость визволених саме кабінетом Тихановської політв'язнів не відрізняється від нуля. Це, як кажуть, коли ось, як у той загадки, калі ты з'їдаєш бублік, куди подівається дірка від бубліка. Ось, в нашому випадку, куди хто визволяє політв'язнів, а політв'язнів визволяє Лукашенка. Якось тут у лічбах трошки на Радіо Свобода Білорусь, так само підконтрольному медіа Світлані Георгіївні і її там апаратам, ось, у лічбах все гэта выйшло, і за дадзенымі гэтага самага Радыё Свабода Беларусь 1230 палітвязняў выйшлі на волю, цалкам адбыўшы пакаранне. Ось, палічыце, што у 1230 чалавек выйшлі на волю не таму, што там Тихановская, ці там яеныя кабінеты і так далей, там щосьці ў Еўропе зрабілі, напісалі камусьці ліста, там з кімсь сустрэліся з Байденом, і ён ім ёй даў там печенюшак, вынес у далонях. Ось, і все гэта так все націсла на Лукашенку, што ён взяў 1230 паліцдзяволеных, выпусціў. Не, яны выйшлі просто таму, што адбылі пакаранне, таму што тэрміны ўжо скончыліся, ім там давалі па там 3 гады, там ад 2,5 до 3 гадоў давалі за всякі гэтыя экстрэмізмы і гэтак далей, там непадпарадкаванне там уладам і гэтак далей. 2, 3,5-4 гады. І гэта ўжо скончылася тэрмін 1230. Гэта можна, калі 1230 гэта ўсё ўзяць, калі гэта ўсё мужчыны, гэта батальён, гэта такі, нават не батальён, гэта ўжо нават брыгада. Гэта 3-4 батальёны. 3-4 батальёны. Просто гэта войска, можна сказаць. Ось, але на гэтым інфармацыя не скончыцца, тому што праваабаронцам вядома пра сама меней 5947 асуджаных па палітычных матывах у Беларусі. На канец верасня ў Беларусі ў месцах няволі знаходзілася 1317 палітвязняў. І гэта толькі тыя людзі, якіх той же самы кабінет Тихановскай вызнае гэтымі самымі палітвязнямі. Насамрэч гэтых людзей, якія па так званых палітычных матывах сядзяць, значна больш. І 1317 гэта толькі афіцыйна вызнана. І зноўку ж за верасень, гэта мінулы месяц, за верасень вядома прынаймні пра 429 выпадкаў палітычна матываванага крымінальнага і адміністрацыйнага пераследу. Тобто, мовна кажучы, 500 чалавек зараз у 24-му уже праз 4 гады пасля выбару, праз 4 гады 500 чалавек на месяц знаходзяць і прыцягваюць да крымінальнай або адміністрацыйнай адказнасці за падзеі, якія былі ў 2020 годзе. Калі гэта пералічыць на колькі гэта людзей у дзень, калі адняць выхадныя, каб было прасцей лічыць, палічым, што 25 працоўных дзён у месяц, 20 рабочих, чалавекі ж таксама ж не жалезныя людзі маюць адпачываць 20 працоўных дней, 500 людзей на 20 дней, гэта, ой, матэматыка так сабе, гэта по 25 чалавек. По 25 чалавек на дзень.
Просто уявіце, што у верасні 24 году сілавы апарат Беларусі знаходзіў і прыцягваў да адказнасці па 25 чалавек на дзень за правапарушэнні, якія адбываліся яшчэ ў 2020 годзе. Гэта каб вам просто трошки палічыць да таго, што адбываецца у Беларусі. 25 чалавек на дзень. Там засуджваюць па палітычных матывах. Ось. І пры гэтым хтосьці лічыць, што гэта ўсё можна вырашыць зноўку ж нейкімі палітычнымі штукамі. Накшталт там лістоў, зваротаў, патрабаванняў санкцыяў і гэтак далей. Увогуле не. Просто калі па 25 чалавек на дзень беларусаў прыязджала ва ўкраіну, каб уступіць там беларускі, напрыклад, добраахвотніцкі корпус, ці ў нейкую іншую, просто там узброеныя сілы Украіны, там, той же Азов, трэцю штурмовую, чаму б не, Кракен. Ось, калі па 25 чалавек на дзень прыязджала, гэта б ужо было такая істотная рэч. Это 500 чалавек зноўку ж на месяц, 500 чалавек, а 500 чалавек гэта, укамплектаваныя 4 роты. 4 роты, 500 чалавек. Моцна, гэта моцна. Але не ў такой колькасці беларусы прыязджаюць. Ось так, в прынцыпе, з маімі навінамі, з якімі я хацеў вас пазнаёміць на сягоння, я скончыў. Таму, калі у вас ёсць якія-небудзь, мабыць, пытанні ці дадатковыя навіны, таму што не ўсё, што там не ўсё, што магло адбыцца, я пабачу. Дарэчы, віншую украінцаў з тым, што б вы думалі? А ось што. А зборная Украіны па футзале заваявала сёння бронзавыя медалі чэмпіянату свету, перамогшы у гульні за 3-е месца зборную Францыі. Прайграўшы бразільцам, якія сталі, дарэчы, чэмпіёнамі у паўфінале, сёння Украіна заваявала бронзавыя медалі чэмпіянату свету. Гэта стала першая іхняя ўзнагарода на чэмпіянатах свету, бо гралі яны 2 разы да гэтага у гэтым самым бронзавым фінале, як яго называюць, і прайгравалі. Былі ў іх срэбныя медалі чэмпіянату Еўропы, але тут чэмпіянат свету, гэта пасалідней. З чым, власна, і віншую. Так ось, калі ёсць пытанні, пішыце зараз у чатик, а я вам нагадаю, што вы можете паставіць гэтаму відэа падабайку, дарэчы. Зараз мы паглядзім, колькі вы там. Так, адзнакі падабаецца 8. 8, а максімальныя адначасовыя прагляды 7. Хаця тут па графіку паказвае, што нават было 9. Ну, не ведаю. Ось, таму вы можете паставіць падабайку гэтаму відэа. Ось, вы можете напісаць каментар, калі гэта відэа выйдзе ўжо як відэа, а не як трансляцыя. Ось, падзяліцца гэтым відэа, калі вы лічыце, што тут сапраўды штосьці важнае распавядаюць. Ось, навошта вы скажаце, навошта гэтае марнатратства часу, пісаць каментары, там, дзеліцца гэтым відэо, распаўсюджваць яго, ставіць там те ж самыя падабайкі і так далей. Гэта ўсё неабходна дзеля таго, каб ўсё ж такі наш кантынгент гледачоў зрастаў, каб нас ставала больш тых, хто плюс-мінус адэкватна глядзіць на гэтае жыццё і разумее, як у гэтым жыцці ўсё ўладкоўваецца. Таму трэба і ставіць падабайкі, пісаць каментары і распаўсюджваць гэтае відэа. Таму што, як вы можете пабачыць, напрыклад, пад мінулым відэа там амаль 600 праглядаў. Пры тым, што сярэдняя дзесь каля 100. Ось, тое, што вы ставілі процягам там некалькіх тыдняў, пісалі там мінімум там 6-7 каментароў пад кожным відэа, бачыце, ёсць вынікі. І ось пад мінулым стрымам набегла аж там 600 амаль што прагляду. Мабыць, таму што там Зеленскі проста быў на гэтай, на картинке. Ось, мабыць, і таму. Можам пераверыць.
Таму пішыце зноўку ж каментары, праціскайце падабайкі і гэтак далей, каб алгарытмы Ютуба бачылі, што гэтае відэа камусьці цікава, акрамя ось там умоўных 3 калег, якія яго глядзяць, і уласна аўтара, які, можна так сказаць, самасцверджваюцца праз гэтыя самыя стрымы. Ось, таму пішыце каментары, праціскайце падабайкі, дзеліцеся гэтым відэа са сваімі знаёмымі і гэтак далей, распаўсюджвайце. Ось, дзеліцеся думкамі на гэты конт. Ось, ну і дзякуй за тое, што глядзелі, сачылі, стваралі інтэрактыў. Вельмі вам за гэта ўдзячны, што знаходзіце час дзеля гэтага. Ось, рады быў з вамі зноўку ж пабачыцца. Слава Ўкраіне і жыве Беларусь!